Тыдзень быў напоўнены вялікімі падзеямі, значнымі падзеямі, як міжнароднымі, так і ўнутры беларускімі. Калі казаць пра міжнародныя падзеі, то галоўны чыннік гэта гандлёвыя войны, якія былі ініцыяваны адміністрацыяй Злучаных Штатаў. Павышэнне гандлёвых тарыфаў на тавары амаль 180 краін выклікала вялікія эмацыянальныя і эканамічныя пературбацыі. Эканамісты кажуць, што гэта адмоўна адаб'ецца на сусветным гандлі, на сусветнай эканоміцы. Таму нічога добрага наперадзе сусветную эканоміку не чакае. Калі казаць пра унутрыпалітычныя падзеі, то унутрыпалітычныя працэсы былі увасоблены ў нейкіх асобах. Ну вось, напрыклад, Александр Лукашенко прызначыў кіраўніком Гарадзенскай области Юрия Караева. Принял решение назначить вас губернатором в Гродненскую область. Меня удовлетворяет еще и то, что вы человек военный. Ситуация на западных границах, лучше меня знаете, что там происходит. Чым адметна гэтае прызначэнне? Здаецца, тренд на прызначэнне на кіроўныя пасады сілавікоў закончыўся у мінулым годзе, але вось гэтае прызначэнне нібы ламае вось гэтую тэндэнцыю. Справа ў тым, што Юрий Караеў пэўны час, менавіта ў 2020 годзе, якраз падчас масавых пратэстаў, трапіў у апалу і быў фактычна сасланы ў ссылку памочнікам прэзідэнта па той самай Гарадзенскай вобласці. Лукашенко чакаў, глядзеў на паводзіны, і калі яму гэтыя паводзіны падаліся, ну скажем так, дэманстрацыяй лаяльнасці, то вось ён зноў вярнуўся да гэтай кандыдатуры і прызначыў кіраўніком Гарадзенскай вобласці, адзначыўшы, што Караеў з'яўляецца дысцыплінаваным, выканальным, жорсткім кіраўніком. Это якраз тое, што сёння запатрабавана ў Беларусі. Я знаю вас как человека исполнительного и дисциплинированного. Если надо, значит надо. Это должно быть сделано, и вы это можете делать. Другая цікавая асоба – гэта Ольга Бондарова, вядомая даносчыца, якая шмат людей покрыўдзіла, шмат на кого писала доносы. Доброе утро тем, кто не спит. Гродно. Едем встречать ОМОН. Здесь тоже в Бочебесе идет полным ходом. Причем продиралась абсолютно на пустым месте. Тем не менш, яе теперь посадили. Ваши сроки за вас никто не отсидит. Что это означает? Это цікавый кейс. Я тут зверну увагу на два моменты. По-перше, у Беларусі актывізм нават у падтрымку Александра Лукашэнкі павінен быў быць кантраляваны. Некантраляваны актывізм, калі людзі праяўляюць некую ініцыятыву, самастойнасць, гэта небяспека для дзейнага рэжыма. Таму любы актывізм, нават праўладны, трэба ўвесці ў пэўныя рамкі, што і прадэманстравалі Бондаровы. Другі момант. Яна занадта моцна выступала за беларуска-расійскую інтэграцыю. А ў гэтым пытанні манаполія павінна быць толькі ў аднаго чалавека ў Беларусі, у Лукашэнкі. І любы, хто паспрабуе ў гэтым пытанні рухацца далей, чым хоча сам Лукашенко, трапляюць пад апалу. І дасюль, мусіць, у яе было нейкі дах. Цяпер высветлілася, што гэты дах працёк. Пятно на биографии, которое останется в вашей биографии, никто не смоет. А яшчэ одна персона, вакол якой адбываюцца вялікія жарсці, гэта Анжеліка Мельнікова. Яе знікненне выклікала вялікі ажыятаж у дэмакратычным асяроддзі. Усе зараз шукаюць, выказваюць розныя версіі. Цяпер увогуле пайшлі некім цэлым шэрагам інфармацыя пра нейкіх агентаў, пра нейкіх шпіёнаў, якія засланы ў беларускае асяроддзе. Агульная выснова з усіх гэтай інфармацыі гэта неабходнасць захоўваць бяспеку, клапаціцца пра бяспеку. Сёння гэта даволі не лішне. Гэтым тыднем Лукашенко выдаў дырэктыву
дырэктыву аб удасканальванні дзейнасці дзяржаўных органаў і умацаванні дысцыпліны. Калі казаць пра змест яе, то ў прынцыпе дырэктыва даволі пустая. Казённай бюракратычнай моваю гаворыцца аб тым, што дзяржаўны апарат павінен працаваць лепш, павінен удасканальвацца і гэтак далей. Але тут цікава мусіць іншае. Што Лукашенко лічыць галоўным чыннікам умацавання краіны? Гэта дысцыпліна. Не новыя інвестыцыі, не стварэнне спрыяльных умоў для развіцця эканомікі, для творчасці людзей, для развіцця асобы, а менавіта дысцыпліна і выканальнасць. Вось гэта павінна па логіцы Лукашенка выратаваць краіну. Гэта наўрад ці, але іншай логікі ў дзеяннях гэтага рэжыму няма і наўрад ці яе можна чакаць.